З-за цёмных пушчаў, з-за высокіх елак, цішком ад крайняга нічыйнага гумна у нядзелю можа ў панядзелак пад вокны прыйдзе і пастукае вясна. Бог звышак змёў апошні снег навокал, сінеюць даляглядамі палі. Дзень 3 май далёка за аблокамі, нябожчыкі сумуюць па зямлі. Чаго здаецца, у іхняй працы непавіннасцяў, там іншы свет, няходжаны, нязбіты, каналы Марса, спадарожнікі Юпітера і пыльныя наскрозь метэарыты. Не каб спяваць адвечна Богу хвалу, ці на аблоках седзячы пярэстых, туды-сюды пасоўвацца памалу па брукаваных вуліцах нябесных. Але ўсё ж так цягне паглядзець іх, ці пад паветкай не асунуліся дровы, ці сын не п'е, ці ёсць вада ў калодзежы, ці ў пору ацялілася карова. І столькі справаў недаробленых, але не руш, не маеш права сам. І вісіць на калку зусім ржавая, у свіронку некляпаная каса. Так хораша за вёскаю студзенікі сінеюць даляглядамі палі. Мацейкі, селівончыкі, бяленікі у 3 май сумуюць па зямлі. У 3 май сумуюць па зямлі.